Сардечно запрашаю на мой канал. Ты жадаеш падарожнічаць па свету, але грошаў няма, пры гэтым табе навязалі меркаванне, быццам бы ў Беларусі нечага глядзець, акрамя мерзкага і нясвіцкага палацаў. Але паглядзець ёсць што. Серьезно? Наши деньги? На, серьезно. Ты не верил. Абсалютна сур'ёзна, і таму, калі хтосьці кажа, што ў Беларусі нічога няма, мне хочацца крычаць. Таму стартуем. Что делаем? Дык вось, я цалкам пабудаваў маршрут спецыяльна для вас, мае шаноўныя. Ён пройдзе па трасе М1 наступным чынам. Менск, Косава, Ружаны, Слонім, Дэжыровічы. Дадаткова вы зможаце заехаць у Мерды-Нясвіж, але гэта не абавязкова. То бок, пішам усе патрэбныя пункты. Сам шлях ад Менску да Косава займае прыкладна 2,5 гадзіны. Таму прыйдзецца зрабіць адзін санітарны прыпынак. А вось так выглядае здрада. Спачатку заедзем у Косава. Вы толькі паглядзіце на гэтую прыгажосць. Гэтым палацам валодалі пуслоўскія, а менавіта Вандалін Пуслоўскі ў 1838 годзе пабудаваў яго і разбіў сад. Сям'я Пуслоўскіх ганарыліся суседствам свайго маёнтка сядзібы Тадэвуша Касцюшкі, нацыянальнага героя Беларусі, Польшчы і ЗША, ганаровага грамадзяніна Францыі. Кожная вежа сімвалізавала месяц года, пры гэтым 4 цэнтральныя у гонар ураджайных траўня, чэрвеня, ліпеня і жніўня самыя высокія. У палацы больш за 100 памяшканняў і ніводнага прахаднога. Дзякуючы сістэме калідораў і асабліваму размяшчэнню вокнаў, на працягу 2,5 дзён за год сонечнае святло поўнасцю залівала адзін з пакояў. У гэты час гаспадары святкавалі дзень пакоя, асабліва упрыгожваючы яго і праводзячы там шмат часу. Косаўскі палац славіўся раскошнымі заламі. У белай госці танцавалі на шумных балях, у чорнай гулялі ў карты, а ў ружовай музіцыравалі. Кажуць, што была і зусім дзіўная для таго часу парадная зала, дзе непасрэдна пад шкляной падлогай сярод водарасцей плавалі рыбкі. Сучасныя рэстаўратары гэты факт яшчэ не пацвердзілі, але ўпэўнены, падлогі з падагрэвам дакладна былі. Як вы мяркуеце, што з гэтым цудоўным палацам стала пры Леанарда Пуслоўскім? Правільна, ён прайграў яго ў карты. Найбольшае разбурэнне палац перажыў у часы Другой сусветнай вайны. Шматдзённы пажар у 1944 года канчаткова знішыў убранне залаў, пакінуўшы толькі велічныя сцены. Дарэчы, урачыстае адкрыццё дома-музея Тадэвуша Касцюшкі адбылося 23 верасня 2004 года. Такс, крочым далей. Маёнтак Ружаны купіў у 1598 годзе знакаміты магнат і палітычны дзеяч, канцлер, адзін з аўтараў унікальнага зводу законаў статута Вялікага княства Літоўскага Леў Сапега. Менавіта па яго загаду ў пачатку 17 стагоддзя тут пачалося грандыёзнае будаўніцтва. У Ружанах з'явіўся замак з 3 вежамі, які спалучае ў сабе рысы абароны крэпасці і параднага палаца. У 17 стагоддзі Ружанскі палац быў значным цэнтрам палітычнага жыцця ВКЛ. Тут вырашаліся многія дзяржаўныя пытанні, праходзілі прыёмы паслоў і каралёў. Адзін з роданачальнікаў дынастыі Ян Сапега прымаў у Ружанах караля Рэчы Паспалітай Сігізмунда Старога. Бывалі тут кароль Жыгімон III Ваза, каралевіч Уладзіслаў IV Ваза. У другой палавіне 17 стагоддзя палац перажыў не лепшыя часы. Быў разрабаваны і паўразбураны. Прычынай сталі міжусобіцы сярод мясцовай шляхты і паўночная вайна. У 1770-е гады ўладальнік Ружанаў канцлер Александр Сапега зноў адбудаваў рэзідэнцыю. Пасля паўстання 1831 года ружанскія ўладанні былі канфіскаваны, а Сапегі перабраліся ў іншы маёнтак. Купец-арандатар арганізаваў у пакоях палаца ткацкую фабрыку, якая працавала тут да пачатку 20-го стагоддзя. У гады Першай сусветнай вайны комплекс зноў быў разбураны, але найбольшы ўрон палацу нанесла Другая сусветная вайна. Захаваліся галоўныя і ўсходнія карпусы, брама і флігелі. Недалёка ад палацу можна знайсці Свята-Троіцкі касцёл, пабудаваны 400 гадоў таму як радавы храм Сапегаў. Дзынь, а далей у нас Слонім. Горад Слонім вельмі багаты на архітэктурныя помнікі і славутасці. У горадзе Слонім нельга вылучыць нейкую адну славутасцю як асноўную, і кожная з іх па асобнасці, можа быць, і не склала бы такой вялікай цікавасці для турыстаў. Але ўвесь архітэктурны ансамбль горада Слонім разам узяты сапраўды уяўляе вялікую цікавасць для падарожнікаў.
Адной з асноўных славутасцяў горада Слонім з'яўляецца касцёл святога апостола Андрэя, пабудаваны ў далёкім 1775 годзе. Гэты касцёл у горадзе Слонім мае вельмі прыемны, незвычайны і запамінальны знешні выгляд. Знаходзіцца ў добрым стане і дзейнічае. Наступнай важнай славутасцю горада Слонім з'яўляецца іншы старажытны храм – касцёл безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, пабудаваны ў 1670 годзе. Гэты касцёл знаходзіцца ўнутры шчыльнай гарадской гістарычнай забудовы, таму разглядзець яго цалкам трохі праблематычна. Касцёл знаходзіцца ў моцным стане, аднак мае патрэбу ў касметычным рамонце. Побач з дадзеным касцёлам захаваліся кляштарныя карпусы і старадаўняя брама. Сапраўды, раней гэты храм уваходзіў у склад кляштара. Чарговай вельмі важнай славутасцю горада Слонім з'яўляецца Траецкі сабор, пабудаваны ў 1645 годзе. Гэта вельмі старажытны храм у свой час меў нават некаторыя абарончыя функцыі. І сапраўды, будынак сабора ў горадзе Слонім выглядае вельмі манументальна і візуальна адпавядае свайму часу пабудовы. Яшчэ адна славутасць горада Слонім – гэта сінагога, пабудаваная ў 1648 годзе. Сінагога гэтая, як бачым, вельмі старажытная, і ў гэтым жа і складаецца яе галоўная адметная асаблівасць і каштоўнасць. Наогул кажучы, у Беларусі захавалася вельмі мала моцных будынкаў былых сінагог. Таму сінагога ў горадзе Слонім з'яўляецца дастаткова рэдкім, а значыць і каштоўным беларускім архітэктурным помнікам і турыстычнай славутасцю. У горадзе Слонім, акрамя пералічаных, захавалася яшчэ вельмі шмат невялікіх архітэктурных помнікаў і славутасцяў. Можаце праверыць самі. Гэй, ды гэта Жыровічы! Калі вы яшчэ не стаміліся і маеце які час, такі эмоцыі, то можаце завітаць у Жыровічы, дзе пабачыце манастырскі комплекс. Манастырскі комплекс у вёсцы Жыровічы вельмі старажытны і з'яўляецца вельмі важнай гісторыка-культурнай каштоўнасцю і славутасцю Беларусі. Таму ён карыстаецца вялікай папулярнасцю не толькі ў праваслаўных хрысціян. Дык вось, ён быў заснаваны ў 1470 годзе на тым жа месцы, дзе ў тым жа годзе, паводле быў аб'яўлены жыроўскі абраз Маці Божай. Да 1609 года манастыр быў праваслаўным, затым яго перадалі уніяцкаму ордэну базыльянаў. Потым манастыр зноў стаў праваслаўным, а ў 1921 годзе, калі вёска Жыровіча апынулася ў складзе Польшы, для манастыра пачаўся перыяд адноснага заняпаду. Прадоўжыўся гэты перыяд і падчас Другой сусветнай вайны і пасля усталявання тут савецкай улады. Вялікі дзякуй за прагляд! Падпісывайся на канал і націскай на званочак, калі лічыш, што ў Беларусі ёсць на што паглядзець.